Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. У складзе каардынацыйнай рады, які вось спіс якой стаў вядомы учора, вельмі шмат выбітных, адукаваных і прынцыповых людзей, інтэлігентных і нават не ведаю, які яшчэ сказаць, маральных аўтарытэтаў. Але ці менавіта гэтыя людзі мусяць сёння прадстаўляць і адстойваць самае галоўнае інтарэсы беларускага грамадства. Грамадства, якое вось выйшла на вуліцу, якое спыніла дзейнасць шэрагу прадпрыемстваў. На гэта вось пра гэта ўсё мы зараз паспрабуем паразважаць з маімі гасцямі ў студыі. Літаратар, грамадскі актывіст Стась Карпаў і зноў жа такі літаратар і грамадскі актывіст Всеволод Стебурака. Абодва вы напісалі даволі такія скептычна-крытычныя допісы ў Фейсбуку з нагоды апублікаванага спісу каардынацыйнай рады. Але якія ў вас ўсё ж такі прэтэнзіі асноўныя да гэтага спісу? Вот давайте мы агучым, з каго пачнем. Стась, давай. Претензия заключается в том, что, разумеется, вось ніколі не было таких массовых митингов, и вось нарэшце люди вышли, сотни тысяч вышли людей. И многие из гэтых людей, пераважная большасць, я так подозреваю, это люди, якія не зусім разумеюць, як выглядае той палітычны кантэкст, у якім яны зараз выходзяць. І праблема заключаецца в тым, што яны не здагадваюцца, што пакуль яны выходзяць, пакуль іх збіваюць, пакуль яны паміраюць, пакуль яны пакалечаныя, ажыццяўляюць акт гераізма беларускага і ствараюць беларускую нацыю, у гэты момант у кватэрах сидять сотни, не сотни, а может быть нават тысячи голодных лідараў, прафесійных лідараў, якія ўжо ўпёрліся ногой в косяк, адчынілі дзверы і чакаюць, пакуль яны змогуць стартануць і першымі дабегчы да мікрафона, каб выказвацца ад імені беларускага народа. І вось гэтыя гераічныя людзі, якія зараз выходзяць, яны не разумеюць, што атачаць і ўзначальваць і гаварыць ад імені будуць не тыя, каму ёсць што сказаць, а найперш тыя, хто все жыццё практыкаваўся першым дабегаць да мікрафона, разумееце? Вось у чым асноўная праблема наша, усіхняя. Вы ведаеце, я трошки по-іншаму бачыў праблему. Я бачыў першы варыянт спісу, ён же трансфармаваўся, мяняўся, і там безумоўна ёсць, сапраўды, як вы сказалі у прадмове, вартыя, адназначна вартыя цікавыя людзі. Але вы разумееце, па-першае, ўзнікае пытанне, што яны павінны рабіць? Што гэта рада павінна рабіць? Калі мы гаворым пра трансфер улады, мы гаворым, што мусіць два бакі хацець этот трансфер. Я не бачу, каб нехта хацеў з боку урада сёння размаўляць пра гэта. Разумееце, мы ствараем нібыта савет, які возьме ўладу. Уладу ніхто на сёння не аддае. Гэта працэс можа быць вельмі доўгі, і просто гэта смешна казаць зараз, што хтосьці камусьці штосьці перадасць. Далей, у гэтым спісе я пабачыў цудоўных людзей, якія я назваў вясельнымі генераламі. Людзі, якія ўпрыгожаць любы спіс. Разумееце, там ёсць людзі, якіх можна паставіць у любы спіс, у любы час, на любую тэму. Это просто хорошыя людзі. Якім чынам яны будуць удзельнічаць у гэтым працэсе рэвалюцыі, як заўгодна называеце, я не ведаю таксама. Далей, калі гэта ўсё ж такі адбудзецца некалі гэты трансфер улады, да, і мы гэта маем на ўвазе як нейкі пераходны кабінет, калі заўгодна, да, па сутнасці это мусіць быць ён, пакуль не будуць ужо службоўцы абраныя парламентам ці новым прэзідэнтам, я не ведаю. Гэта мусяць быць людзі, спецыялісты ў сваёй сферы. Як это не жудасна гучыць, але павінны быць канкрэтныя спецы. Калі мы гаворым за медыцыну, там павінны быць людзі ўзроўню прафесуры. Вось ёсць доктар Карпаў, да, які зараз выказаўся, вось адзіны фактычна, это зорка беларускай медыцыны, які крытычна выказаўся, які атрымаў званне там народнага, недавно пра яго многія чулі там у звязку з барацьбой з каранавірусам. Да, гэта не каранік, які хадзіў, казаў, што віруса няма. Той, хто лічыў, прапануйце яму. Да, ён афіцыйны службовец. Папрасіце, ён можа зрабіць свой выбар. І гэты чалавек тады будзе размаўляць за медыцыну з тымі на тым баку. Там ёсць Андрэй Вітушка. Я шчыра прабачаюся. Добры доктар анестэзіолог, так, дзіцячы рэаніматолог, гэта класна, але гэта не тая велічыня, яка мусіць быць. Не, калі нам трэба 100 дактароў, калі сярод іх можа быць і Вітушка. Але вы зразумееце правільна, гэта на двары не 18-й год, ёсць людзі сур'ёзнага калібру у эканоміцы, ёсць людзі, якія могуць па мідаўскай лініі стасавацца, разумееце? І трэба падбіраць не з Фейсбука сяброў,
Просто скажу, калі мы збіраемся гуляць у футбол, мы збіраем каманду футбалістаў ці сяброў. Канешне, мы ў зборную хочам футбалістаў. Калі гэта нават чалавек не вельмі нам блізкі па нейкіх там момантах, мы хочам прафесіянала, які просто класна забівае. Тут трэба кіравацца гэтым і рабіць канкрэтную квоту. 3 па дып-лініі, 3 медыка, 3 там па будаўніцтве. Далей, хто аказаў... Зараз пачалася пра гэта размова. Пра гэтыя з тачкамі, да? Людзі, прадпрыемствы велізарныя спрабуюць стаць. Там Кангрэс прафсаюзаў спрабуе наладзіць працу. Хто прадстаўлены? На ўчорашні момант, калі пісаў свой допіс, пра гэта размова не ішла. Там нейкі былі абстрактныя персанажы, абсалютна незразумелыя. Дзе гэтыя людзі, якія прадстаўляюць вот гэтыя умоўна ўжо дзесяткі тысяч тых, хто страйкуе? Ну, гэта смешна, і вы ведаеце, просто мусяць быць плюс на гэтага ўсяго людзі з непахіснай пазіцыяй рэпутацыі, якія будуць трымаць генеральную лінію партыі. Да? Вось хочаце ідэол, это будзе супрацьвага вот тым ідэолагам, якія адтуль набягуць і будуць дэмагогію разводзіць сваю. Генеральная лінія мусіць быць непахіснай. І плюс спецы канкрэтныя. Вось і ўсё, это вельмі проста. Стась, ці згодны ты з такой пазіцыяй, таму што калі чытаць вось твой допіс, то твоя асноўная прэтэнзія была тое, што вот вы дубінкамі не атрымлівалі, вы на акцыі начамі там не стаялі, не хадзілі, а зараз падарваліся з канапаў і пабеглі перахопліваць мікрафон. Моя пазіцыя ж, яна абсалютна не адмаўляе пазіцыю Всеволада. Гэта як бы два кавалачкі агульнага пазла. Я абсолютно згодны, што ну вось з кім будзе, да, абсолютно владу ніхто не перадае, але тым не менш важна мець групу аўтарытэтных людзей, якія кагосьці прадстаўляюць, і ў момант X тыя, хто будзе гэтую ўладу перадаваць, магчыма, яны хаця бы будуць ведаць, каго прадстаўляюць тыя людзі, з якімі яны зараз камунікуюць. Умоўна кажучы, пры ўсёй павазе вось Пукач, за каго ён выступае? Андрей Курейчик, ну я не ведаю, ну Левіант, за рэпетытараў, што это такое? Гэта цудоўная, можа быць, сапраўды ілюзіі, але ну вось прыйдзе да іх умоўнае такое быдла пры пасадзе. А хто ты такі? Ну вот хто ты такі? Юра-музыкант, як Спудзін. Я з табой павінен, ну юра-музыкант, хаця б юра-музыкант. А з кім я з табой? Вот вы хто? Я вас першы раз бачу. Нейкі актывісты чаго? Просто разумееце, гэта падобна зараз не на спробу змагання, на спробу сабаціраваць змаганне, стварыць групу без аўтарытэта абсалютную. І да, акрамя ўсяго іншага, многія людзі, которые хорошыя, паважаныя, якія нават у краіне не былі, якія нічым не рызыкавалі, в адрозненне ад гэтых рабочых маза, якім страшна, у якіх няма вялікіх накапленняў. Яны выходзяць, і яны гатовыя стаяць да канца. Многія людзі, якія, ну вось яны прывыклі быць са сваім народам, раняючы слёзы ў кубачак з кавай, да, і пасля расказваць, як я перажываў там увесь гэты час за лёс бацькаўшчыны. Але, ну, я кармільцаў пісаў, павісі-ка на нём. Да, вот возвышается крест под ним десяток солдат, вот, а когда надоест, возвращайся назад гулять по воде. И это так само важно, показать, что ты был готов рызыкаваць, и тому ты маешь моральное право. Я звяртаўся ж найперш да тых людзей, якія высунули свою кандидатуру и подтвердили ее. Я у іх пытаў, вы упэўнены, что вы, я вас не могу ни уключить, ни выключить, но вы упэўнены сами, что вы маете право моральное быть тут и зараз и представлять белорусский народ. Потому что, в принципе, белорусская интеллигенция, на жаль, мне сабе уяўляецца, ведаць, таким сельским старостам. Вось калі які назірае, як два мужики там на цэнтральнай вуліцы пачынаюць там адзін за грудкі цігаць, вот сельскі староста так паглядзіць в окно, да, і акуратненька гальштук пачынае папраўляць. Калі тыя пачынаюць курамі і свіннямі адзін аднаго кідаць і катамі, яны, значит, там сабе боты начищае. Калі там адзін мужик другому вуха адгрызае, ён у гэты момант, значит, папраўляе складачкі. І калі два мужика уже выдохліся, да, ён у гэты момант выходзіць на вуліцу і кажа: что же вы? И да, и все люди, которые на их назирают, скажут: боже, вось вышел на староста, зараз ён с вышыні свайго досведу, ён тут навядзе порядок. Ну трэба же было не тады выходзіць. І вось наша інтэлігенцыя, на жаль, у вялікай ступені, як і не толькі наша, як і любая, гэта людзі рэфлексіўныя, якія занадта добра ведаюць, што такое кошт чалавечага жыцця, настолькі добра, што яны баяцца быць пабітымі і пакалечанымі больш, чым все астатнія. Я у тым ліку зараз і пра сябе кажу, таму што мне для того, каб выйсці на якую-небудзь плошчу, каб сябе прымусіць, каб не даць слабіну ў пэўны момант, мне трэба стаць 50 чалавекам спачатку ў гэтым паклясціся, і тады я буду просто разумець, што ўжо, ну все, абратнага шляха няма, і нават у гэтым выпадку я, мякка кажучы, не з'яўляюся нават і блізка тым самым чалавекам, не дацягваю блізка да іх планкі, якія сапраўды змагаліся, адстаялі, і плён чыёй адвагі мы зараз усе вялікімі жменямі як бы прысабечваем у нейкім сэнсе. Вось.
Я, калі дазволіце, працягну Да, думку. калі ласка. Наконт таго, што ну, ці ёсць такія людзі, ці няма. Справа ў тым, што іх таксама можна лёгка не заўважаць, што я маю на ўвазе. Вернуся до пытання про маральны аўтарытэт і пра стрыжань гэтай групы. Да, яна можа быць 30, 50 чалавек, 70. Ее можна пашыраць без конца да ўсебеларускага сходу там, да, до 1800 там, чалавек. Як бы, і все будуць добрыя. Просто пытанне яшчэ ў тым, хто мог бы трымаць удар, вось ідэалагічны, ментальны удар. І про тое, што мы размаўлялі ў студыі вашай менее месяца таму, про тое, у што афарбаваныя пратэсты. І была гарачая спрэчка про тое, што вось, ну хай уже хоць белы колер, але зараз атрымалася так, про гэта можна уже не казаць, да, што де-факта, напрыклад, нацыянальная сімволіка, вокліч жыве Беларусь, там верым, можем, пераможем, гэта ўсё усплыло з глыбіняў абсалютна нібыта невядомых простаму народу. Аказалася, што народ нейкай генетычнай памяццю не ведаю, трэцім вокам гэта ўсё чуў і бачыў. Так вот я про тое, што тыя людзі, якія стваралі раней вот гэты резістанс, які бальшыні быў непатрэбны, яны зараз будуць якраз таксама вельмі карысны. І тое, што не заўважаюцца. Я, напрыклад, не падзяляю персанальна глыбака, да, так сур'ёзна пазіцыі, напрыклад, многіх таго ж Пашы Северынца, але Паша быў бы карысны. Зміцер Дашкевіч быў бы карысны, разумееце, быў бы карысны. Так я да чаго вяду. І гэта не тое, што ну хай будзе. Гэта якраз тыя людзі, якія 25 год, ці 6 і 8 там змагались, разумееце? І вось добрыя спецыялісты ў сваіх сферах, про якіх мы казалі, людзі, якія прадстаўляюць вот это стачком і страйком, як заўгодна, плюс вось непахісны касцяк людзей, якія змагаліся тогда, когда это было еще не мейнстрымам, вось, в принципе, просто рецепт. Вось, в принципе, просто рецепт. І атрымаецца баланс спецоў, герояў і прадстаўніцтва, як мы кажам, простага народу. Вось што трэба. І гэта не складана, толькі трэба пачынаць не з фейсбучка, хто мне дашле допіс, як-то там, да, самовдвижение. Подумать, кто нам надо. Вось разбить просто экономисты. Кто у нас з экономистов? Педагогі, да? Хто там за адукацыю будзе забарываць зло, хто будзе размаўляць вот з Карпенкам, які прыйдзе і будзе соплі жаваць там, ці вось сёння прыйшоў міністр культуры, да, вось запрашайце Латушку зараз, ён будзе зараз размаўляць з міністрам культуры, ну умоўна кажу, і гэта будзе на роўных, і міністр будзе яго слухаць прынамсі. Вось, я толькі пра гэтыя рэчы кажу. Ёсць былыя умоўна там адносна незаплямленыя сілавікі, давайте яны будуць выходзіць на умоўны стол перамову, калі яны з'явяцца раптам, у чым я крепка сумняюся, напрыклад, вот зараз на сёння, з тымі ж Караевымі там і невядомымі людзьмі. Вось, а хто будзе размаўляць з гэтымі людзьмі? Хто выйдзе? Ну, пры ўсёй павазе. Ну, Пугач выйдзе, Курэйчык выйдзе, хто? З кім? Ну, это же просто собрать як бы группу товарищаў, якія на секундочку, яны ідуць размаўляць з не просто там с оппонентом ідэйным, з хунтай. Яны ідуць з хунтай размаўляць. З людзьмі, які захапілі ўладу краіны. Человеком, у которого кроў на руках і кроў в очах. Вы бачили, як Лукашенко, допустим, размаўляў з рабочим МАЗа? Гэта же просто дно. І вось гэты чалавек навісне над столом, і я сабе уяўляю, як умоўны левіант пачне паперкамі размахваць, яму казаць: не дарую, не адступлю ні на крок. Да ладно. Ну, Дашкевіч, пры ўсім пры тым, я бачыў, ён удзельнічаў у гэтых курапацкіх перамоўных сталах. Я у ім упэўнены. Я ведаю, што ён 10 разоў мужней за мяне, і ён не скажа: да, потому что я ведаю сябе, я ведаю, что во всех конфликтах, уключаючи бытовых, якіх я удзельнічаў, я пасля себе, ну, дакаряў за занадтую дамоваздольнасць, скажем так. Таму я бы не хотел сам себе представлять у гэтай ситуации. А вось нет, себе-то ладно. Ну, представлять, да, конечно, тем больше миллиона людей. Ну вось сябра коаардынацыйнай рады Сергей Чалы піша вам: нехта з гэтых палымяных выступоўцаў увогуле пацікавіўся спачатку, хто і як стварае гэты савет і навошта нейкія споры з голасам ва ўласнай галаве. Я бы Серёжа адказаў наступнае. Серёжа, праблема не ў тым, хто у гэтай групе ёсць. Ты як бы заднім умом заўсёды як бы моцны чалавек, і, конечно же, праз месяц мне растлумачыш, ці праз 2, ці праз 3 за куфлікам піва там, што гэта было і для чаго гэта было. Зараз, па-першае, ніхто не растлумачыў, і б, праблема не ў тым, хто там ёсць. Серёжа, я, дарэчы, супраць цябе абсалютна і блізка нічога не маю у гэтым спісе, таму што, ну да, окей, все нормально. Это не спроба лёгкага падхалімажа, а правда, я так думаю. Вось, але праблема не ў тым, хто там ёсць, а праблема ў тым, каго быць там не павінна, таму што калі любую самую змястоўную групу напоўніць вялікай колькасцю бессэнсоўных людзей, то яна разбавіцца то сэнсоўная частка разбавіцца да гамеапатычнай, разумееш? Вось і ўсё. Вот ўсё ж таки мне падаецца, калі Усевалад на пачатку расказваў, хто на яго погляд павінен быць у гэтай радзе, вось там спецы ў пэўных галінах, якія будуць весці размову, але гэта
варыянт і такая рада патрэбна вось у той момант, калі ідзе размова пра транзіт улады. І тады мы говорим, зараз про транзит улады не ідзе размова. Тым больш патлумачце нам, на што з гэтым вот, дзе, якія, хто сёння павінен быць у гэтай радзе, якая, наколькі я разумею, тому что вось зараз у мяне вот перад вами была в эфіры Марыя Калеснікова, я ў яе спытаўся, якая мэта на сёння гэтай каардынацыйнай рады, што яна вот будзе павінна рабіць. Ну вот перадаваць нейкія патрабаванні, якія рада выпруцае там кому трэба, там міністрам, Лукашенко асабіста ў руку. Так вы разумееце рыторыку гэтых міністраў, гэтага Лукашенко? Гэта будзе сказана роўна такімі словамі. Глядзіце, што будзе сказана. Будзе сказана, неважна, якая колькасць, яшчэ раз паўтару, там будзе людзей патрэбных. Скажуць так: это я повинен с Ковальковой размовлять, которая нават на своих праймерис 2 голоса набрала. Это я повинен с Ромашевским размовлять, который там в КДБ вот там вот плакался и всех там сдавал, допустим. Это будет, неважно, правда это ці неправда, сказано это будет так. И поверить у это будет просто. Яны выберут некальких людей, там типа, что там инициатива, кого там инициатива, что это за человек? Я назову десяток имен вам, и гэтых десяток іменаў яны прадставяць як всю каардынацыйную групу. Все. Яе полностью дыскрэдытуюць. Таму спачатку трэба ўявіць, як павінна выглядаць гэтая група і з чым яна павінна займацца, а пасля пад гэты вобраз, пад гэты вось башмачок падбіраць ножку. І больш таго, патрэбны канкрэтны план. Калі вот, напрыклад, паставім пытанне, што мы зараз канкрэтна без всякага транзіта найперш мусім зрабіць? Мне падаецца, што паставіць самым вострым рубам трэба пытанне, напрыклад, пра зніклых людзей, да, і затрыманых, якія па-ранейшаму знаходзяцца. Тут не трэба 200 чалавек. Так, тут не трэба худсавет збіраць. Тут трэба, я кажу, вот кваліфікаваны юрыст, напрыклад, да, і чалавек ад умоўна там аховы здароўя. Скласці мінімальны такі вось працоўную групу, якая будзе задаваць канкрэтныя пытанні. І Александр Егорович, што вы хочаце взяць з сабой, каб мы вас спусцілі з краіны? Пра гэта размова зараз не ідзе. А пра тое, як нам забраць усіх тых, хто быў затрыманы. У ідэале, канешне, пачынаючы з Бабарыкі Ціханаўска. Але гэта канкрэтна допуск медыкаў. Допуск медыкаў у гэтай установы пад наглядам канкрэтным, допуск прэсы, юрыдычнае ўсё абгрунтаванне гэтай справы. Тут не трэба абстрактных рэчаў. Мы сёння не гаворым пра тое, што не адбылося. Да? Мы не ўзялі БТ, мы не ўзялі УНТ, да? Мы не будзем наладжваць сваё тэлерадыёвяшчанне. Гэтыя пытанні пакуль могуць чакаць. Нам трэба канкрэтныя моманты зараз вырашаць. Вось гэта можна было пачынаць, а з нейкай абстрактнай гіганцкай рады, якая тут зараз там новы будзе дызайн грошаў распрацоўваць. Такім чынам, вось сыходзячы са слоў абодвух, я так разумею вашу пазіцыю, што на сёння, калі вось час такі магчымых, ніхто яшчэ не ўпэўнены, што пойдзе ўлада на нейкія перамовы, сустрэчы, што Лукашенко запросіць прадстаўнікоў рады вот, пагаварыць, але тым не менш, калі раптам такое здарыцца, каб прыйшлі туды людзі, якія змогуць, як это сказаць, не падтрапіць пад яго вот, нейкую там абаяние там ці ауру, будуць прадстаўляць вельмі канкрэтныя групы людзей. То есть адстаяць. Ну, да прыкладу, я праглядзеў гэты уважліва спіс, я перакананы на 100%, ну, вот, скажем, у Светлане Калінкінай, што яна не здасца і будзе адстойваць сваё. То есть вот цудоўна, ну такія людзі. Хорошо, а хто яшчэ тады павінен быць? Я таму і звярнуўся да тых людзей, я паўтару яшчэ раз, якія знаходзяцца ў гэтым спісе, я прапанаваў ім самім правесці сваю ўласную рэвізію і адказаць сабе на гэтыя пытанні, ці гатовыя яны, таму што я, натуральна, не магу ніяк на гэта паўплываць, но я бы хацеў, каб людзі былі шчырымі перад сабой і разумелі, якую адказнасць яны несуць. І, можа быць, трэба знайсці сабе месца ў Новай Беларусі, крыху пачакаць. Ну, крыху пачакаць, не зараз, груба кажучы, вось сябе рэалізоўваць пачынаць, калі такая адказнасць, разумееце? Добра, Всеволод. Шла размова, вот, калі нават ввогуле как бы да дзіўных сітуацый даходзіцца, калі пішуць у мне у лічку людзі і кажуць, вот я такі-то, такі-то, я гатовы стаць сябрам каардынацыйнай рады, перадайце туды. Ну вот как бы я-то тут пры чым, але вот сапраўды, ці трэба гэта зараз усё рабіць, і які шлях вы бачыце ў такім выпадку вот на сёння? Вот што трэба зрабіць? Пайсці на МТЗ той же самы, там ці на колавых цягачоў і сказаць, ну хто тут, мужики, ад вас самы такі рашучы, і хто пойдзе там у раду? Так все, вы ведаеце, як это не жудасна гучыць, я ніколі не думаў, што мне прыдадуцца веды вось рэвалюцыі 905-7, там 17 і так далей. Все без нас даўно прыдумана.
Ёсць сход працоўнага калектыву. Вось такая цеха аднаго, другого, трэцяга. Ёсць Коля, Вася, Петя. Іх там ведаюць. По 25 год людзі адрабілі. Ты, якія не баяліся мясцовага начальства. З прыборам там клалі на лішнія ўсе закаручкі. Якія сапраўды адэкватныя хлопцы. Ну, яны выбіраюць ад сябе персонажа і гавораць, вот наш тачком, нас 25 тысяч человек, якую нам прапорцыю дасць? Мы кажам, ну ад вас там больш 5 не возьмем. Ну давайте 3. І у нас будзе 3 Васі, Пеці, Коля, якія скажуць, мы трымаем за МТЗ адказ. За холодильник, за БМЗ, за Беларусь-Калій. Вось гэта будзе група, якая будзе адказваць за гэта. І не надо ім даваць нейкія функцыі, якія яны не ведаюць, яны за сваё. Разумееце, далей. Колькі нам трэба для шчасця людзей, якія будуць за эканамічны блок адказваць? Давайте 3. Аднаго банкіра, аднаго умоўна, там эканаміста шырокага профілю, да? Давайте шукаць, давайте паглядзім, яны знойдуцца за такі час у дзецемлёнай Беларусі знойдуцца. Шалы ёсць, ну што? Так вось. Так цудоўна, да ніхто... І сударыня Калінкіна цудоўная, ну, значит, ёй надо дапамогу там пару-тройку таварышаў. Тое ж з медыкамі, тое ж там з умоўнымі сілавікамі, з педагогамі, разумееце, узяць гэты сектор. Ну, вот колькі міністэрства у нас ёсць, хто за прамысловасць за гэта. Не раздуваць, безумоўна, да неадэкватнага, але каб на кожнае пытанне разумнага вось нашага там ураду з ім за стол круглы, квадратны, трохкутны садзіўся чалавек, які, прабачце, аддупляе, пра што ідзе гутарка, як мінімум. Ну, і незаплямленая рэпутацыя па магчымасці. Чакай, ну все ж таки, Всеволод, ты зараз вот фактично прапановуеш стварэнне, ну, нейкага такого теневого ураду. Пра гэта размова ідзе, якой не назове гэта ён. Не пра гэта, пераходныя, які ход. Але не пра гэта, ці пра гэта ўсё ж таки. Да пра гэта. Стась, на сённяшні, ну вот сёння, вот у нас павінен быць теневы урад. Транзіт улады, гэта працэс. Куды ў выніку транзіта прыйдзе ўлада? У рукі гэтых людзей. Гэта значыць, теневы кабінет. Калі пасля обеда, вось сёння, Лукашенко прызначае сустрэчу, да яго на сустрэчу павінен ісці теневы ўрад, гатовы там па галінах распісаны, ці вот все ж таки спадарня Ціхановская, якая законабраны прэзідэнт, калі яе прызнае большасць насельніцтва. Яшчэ раз, мы з Всеволадам, по-моему, настолькі конкретна і не надта шматслоўна вось менавіта гэты адказ давалі, што трэба мець вельмі кансенсусную і зразумелую групу прафесіяналаў у сваіх галінах і маральных аўтарытэтаў, у якіх мы ўпэўнены, у дачыненні да якіх улада не зможа ужыць рыторыку, што нам тут няма з кім гаварыць. Это першы пункт, самы галоўны. А ўжо далей это іх праца, як яны будуць сядзець, перабіраць гэтыя пункты і так далей. А размова непасрэдна з прэзідэнтам першая мусіць быць не наша. Гэта павінен быць абраны законны прэзідэнт. Калі яна зноў вярнулася ўжо нібыта і кажа, што я з вамі, давайте будзем з намі. І колькасць і, скажем так, высокалобых інтэлігентаў у дадзеным сэнсе, яна зусім не вялікая колькасць не з'яўляецца неабходнай, таму што зараз не час фармуляваць нейкія сур'ёзныя, размытыя заклікі, адозвы і гэтак далей, і рэфлексировать на тым, што адбылося. Пасля, праз год, мы можам адзін аднаго манаграфіямі заваліць там з галавой, але зараз все сфармулявана. Все сфармулявана простымі словамі. І для, грубо кажучы, інтэлігенцыі тут няма месца, няма чаго фармуляваць. Все ясна, тэзісы простыя, патрабаванні простыя. Все? Да. Ось зараз пакрыўдзіў усю інтэлігенцыю, якая самымі лепшымі пачуццямі. Я ў нейкім сэнсе, як не прыкра прызнаваць пры тым, што я вельмі люблю лаяцца матам, я і сам з'яўляюся, напэўна, часткай гэтай рэфлексіўнай групы таварышаў. Але я пры гэтым шчыры перед сабой. І я бы раіў кожнаму, в принципе, заняцца тым же самым, раз ужо мы такія рэфлексіўныя. Так давайте самі сябе адрефлексіруем сваё месца у гэтым стане. Пан Зміцер, давайте скажем адкрыта, просто каб не было пасля пытанняў. Дзякуючы гэтай рэфлексіўнай інтэлігенцыі, ўсё это не загніла балота нарэшце, разумееце? Это людзі, якія трымалі ўдар доўгі час, але зараз сапраўды не час для доўгіх размоваў. Канкрэтыка, і яшчэ раз канкрэтыка, вось і ўсё. А не просто фактар пазнавальнасці ў Фейсбуку і лайкі там сярод вот такіх жа абазнаных. Гэта цудоўныя людзі, і дзякуй кожнаму, хто гэтыя гады не спаў шапку, а рабіў на сваёй невялікай дзялцы. Але на сёння мы гаворым вось пра тое, што... І што самае важнае, вось уявіце сабе рызыку. Калі зараз прадстаўнікі працоўных калектываў, як іх называюць, не будуць прысутнічаць у гэтай радзе у пэўным аб'ёме, то калі накал, не дай Бог, будзе спадаць пратэснай актыўнасці, то першае, што самі сабе скажуць, каб з добрым і з прыгожым тварам выйсці з гэтай сітуацыі, вось што самі сабе скажуць прадстаўнікі рабочых калектываў, нам здрадзілі. Так а чего мы тады? Вот мы хацелі, мы тут рызыкавалі, а яны, паглядзіце, што. І гэта будзе, конечно, самаапраўданне, але кожнаму чалавеку, які хоча зрабіць нейкі крок, у тым ліку крок назад, патрэбны момант самаапраўдання, і яны ім скарыстаюцца, яны сыдуць.
і яны вернуцца на свае рабочие месцы, і далей наша інтэлігенцыя тады зноў можа пачаць там махаць і плакаць, разумееце, вось все што будзе, калі мы пакрыўдзім вось зараз Карацей, гэтых нам мужных трэба людзей. адзін адному не даць шанец зрабіць крок назад. Да. Просто скажем, аб'яднаўшыся ў орган, які раней не збіраўся. Гэта не худсавет, гэта не эканамічная нейкая там ложа разумных крэпкамасонаў. Гэта вось такі агульны беларускі мусіць быць орган. Ну, вельмі шмат людзей вас падтрымлівае. Не буду спрабаваць прачытаць, што як тут нік называецца, піша: прабачце, а Пугач да выбараў увогуле калісьці выказваўся супраць дзейнага рэжыму. Справа не Просто Пугачы. вольскі. Да, нет, да, справа не Пугач, но я памятаю, як в 10-м годзе ён пісаў про тое, як ён перажываў ад таго, што... Ён рок-карону не браў, дарэчы. Маладзец. І перажываў, я памятаю, калі казаў про тое, што у яго дзяўчына плакала ў 10-м годзе, патрапіўшы пад заместам раніцы, і ён казаў, як же гэта жудасна. Але прабачце, калі ласка, яшчэ раз, чалавек, который перажывае таго, што яго дзяўчына перажывае, рэфлексуе праз гэта не той чалавек, пры ўсёй павазе да яго творчасці, яна цудоўная, які павінен прадстаўляць мільённы народ перад вачамі тырана і, магчыма, забойцы, будзем называць рэч сваімі імёнамі. Вось усё. Не кепскі ён, не добры, просто пасада не тая, грубо кажучы. Ну, вось усё. Ірына Рабчэўская піша, ну, відаць, падтрымлівае, ў прынцыпе, вас абодвух. Не павінна быць выпадковых і ці проста там хорошы чалавек. Патрэбныя прафесіяналы, якія маюць аўтарытэт у грамадстве людзі. Ну, Сергей Чалы, вось, дарэчы, я вярнуўся. Так, где-то быў яго камент. Карацей кажучы, ніхто не ведае, хто стварае гэты каардынацыйную раду. Замест гэтага звычайны троп, хто мне падабаецца, хто не падабаецца. Ну, справа-то ў тым, Сергей, што і праблема ў тым, што ніхто з гэтага не ведае. І тую ж самую узгаданую мной Марыю Калеснікаву я зараз падчас эфіру спытаўся, хто стварае, хто складае спіс, таму што там ёсць некалькі людзей, якія, прачытаўшы гэты спіс, выпадкова знайшлі там сябе. Сергей, это просто вельмі трывожна. Разумееш, вось трывожна. Дазволіце, я яшчэ трывожна. Адзін момант скажу, таксама праўдзівы і сумны. Тут не тое, што ніхто не ведае, хто складае спіс. Народ да гэтага часу не ведае, хто такая Ціханаўская, хто такая Калеснікава. Паверце, ну не ведаюць. Яны ведаюць 3 жанчын, якія выйшлі замест 3 мужчын, якіх таксама толкам бальшыня не ведае. І калі мы створым з 3 невядомых яшчэ і савет невядомых, это будзе, пра што казаў Стась у 20 хвілін, ніхто ні з кім не будзе размаўляць. Вы разумееце, зараз ёсць шанец падправіць рэнамэ невядомых, але добрых, мілых паненак, хоць нейкай часткай вядомых сапраўды людзей. Вось на гэта трэба ціснуць. Разумееце, стварае світа. Да? Это у нас, акрамя Лукашэнкі, нікога не маюць. Лукашэнка і астатнія. Тут павінна быць у гэтых цудоўных паненак Трумвірата ці ўжо ў Ціханаўскай персанальна канкрэтная каманда. Ёй скажуць дзякуй. Разумееце, і не можна быць спецом ва ўсіх. Прыйшоў калісьці Гавел, там прыйшоў Валенса і стварыў каманду. Той самы стварай, хай будзе каманда. А вот тут памылку нельга паўтарыць. Яны мусяць быць адэкватнай, пазнавальнай і па максімуме адэкватнай. Таму што другі раз нам не дадуць шанец. Ну, давайте еще раз попробуем. Нічого не было, давайте праз месяц прыходзьце з новай камандай. Не, такога не будзе. Просто я прашу тых людзей, якія прымаюць зараз гэтае рашэнне па стварэнні ўрады. Редка я прашу, я просто прашу, калі ласка, будьте адказнымі, прислухайтеся вось да наших аргументаў, калі ласка. Мы не маем права зрабіць гэтую памылку, таму што мы просто не маем права на гэтую памылку. Калі все зараз закончыцца, нам будзе срака просто ўсім. Падтрымліваюць вось спадара Сцебураку у тым, што вельмі добра было б, каб там у гэтай радзе быў, да прыкладу, Павел Латушка. Піша таксама... Так, знайду, ну, карацей кажучы, прапаноўваюць таксама таго ж самага Румаса. Маўляў, што калі будзе Румас, то не зможа Лукашенко сказаць, што тут няма з кім гаварыць. Що ж такі, наколькі я ведаю, даволі адкрытыя штабы да розных прапаноў. Ну, от вы спачатку задумаўшыся, вот Стась Карпаў падумаў, калі верыць твоему допісу, што а чаму б мне не падацца ў гэты... Это быў Сцёп. Не, ну это зразумела, што Сцёп. Потым ён крытычна паглядзеў на гэта. Чаму з гэтай вот крытычным бачаннем не звярнуцца да штаба? А я яго і данес да штаба праз свой адзін магчымы нармальны публічны канал. Таму што зараз не час
Разумееце, я разумею, што я пакрыўдзіў зараз многіх людзей, з якімі у мяне можа быць добрыя асабістыя адносіны там і не адзін літр разам выпіты. Але зараз не той час, каб асабліва корпацца ў словах і іх правільна падбіраць. У нас настолькі адказная важная сітуацыя, што мы пасля ўсе памірымся, а калі мы все разумныя людзі, то мы не будзем звяртаць увагі на фармулёўкі, будзем разумець сутнасць. Мы зараз проста не маем права на памылку, і мы павінны дараваць рэзкасць адзін адному, але не дараваць жаданне рабіць памылкі. Як пазбегнуць памылак все ж таки вот варта зараз ну я не ведаю вот собраться пасля эфиру баланс мусіць быць баланс. Глядзіце, вот прагучаў Румас, надо садзіць Румаса і по баках Дашкевіча з северынцам, разумееце, это будзе баланс, яны будуць адзін аднога у гэтым стрымліваць. Калі мы пакінем сам насам некага з аднаго, мы будзем мець магчымасць нейкіх такіх рэзкіх крэнаў. Просто збалансаваць спецамі і скажем так ідэйнымі людзьмі, все будзе норм. Ну я до таго что Сергей Чалы зараз збіраецца на пасяджэнне каардынацыйнай рады. Вот ён уважліва слухае наш эфір і можа з чымсьці не згодны, можа з чымсьці з большасцю не згодны, што тут прагучала. Тым не менш, вот узяць Сцебураку, Карпова, привезці туды на каардынацыйную 50 блогераў, 50 паэтаў. Не, на каардынацыйную раду, каб яны прынамсі вот выказалі сваё вось гэта. Мы ўжо выказалі. Мы выказали, я не хочу перашкаджаць працы, допустим, ніякай рады, потому что самим сабой я нічога там не палепшу. Але гэты тэзіс мне падаецца справядлівым, правільным і вельмі важным. І яго павінны разумець тыя людзі, якія зараз займаюцца стварэннем надзвычайна важнага органа нашага. Яшчэ я дадам напрыканцы, калі мы маем час. Здаецца, не прагучаў, я пра гэта пісаў. Тут памылка яшчэ ёсць у чым. Самавыдвіжэнне гэта не кепска, але гэта ў дадзеным выпадку не самая правільная тэма, разумееце? Вось ёсць эканаміст, напрыклад, у вас адзін, Чалы, цудоўна. Я ўпэўнены, што ён назаве, падумаўшы, 10, напрыклад, персанажаў і высуне іх на меркаванне, да, з кароткімі дасье умоўна. Чаму яны маглі б яму, яго эканамічным блоку быць карыснымі, разумееце? Ну там не самавыдвіжэнне. Памыляюся, ёсць яшчэ адзін эканаміст. Я ўжо зараз не памятаю ўсё, да. Я маю на увазе, што прапаноўваць людзям. Вот, разумееце, Латушка не пазвоніць туды. Вы разумееце, чаму? Я думаю, нормальные люди разумеюць. Але калі да яго прыйсці, але прыйсці не Машы, там Пашы, а Ціхановскай, пазваніць урэшце, Калеснікавай, сказаць: шаноўны, калі ласка, можа быць, вы у гэтай сітуацыі, учора не, але сёння да. Мы былі вельмі радыя, каб вы не просто потусаваліся, а вот за гэтую частку пазабарывалі б зло. Ён бы сказаў: ребята, учора не, а сёння да, разумееце? І так з многімі. Тут трэба запрашаць, тут трэба прасіць, тут трэба ісці. Ну, паабяцаць тут няма чаго, канешне, зразумела, але ад усёй душы папрасіць, разумееце, папрасіць так, каб чалавек зразумеў, што ад яго сапраўды нешта залежыць. Што будзе Латушка садзіцца і пісаць сам, што я буду вот з гэтымі ребятамі там. Не ў тым сэнсе, вы зразумееце правильно, так не робяцца справы. Звярнуцца трэба абавязкова да святароў адэкватных. Абавязкова. Частка грамадства вельмі яны ўплываюць на вялікую частку грамадства як маральныя аўтарытэты. Прынамсі пры іх якім-нибудь амапавец падумае двойчы, да, там ці плявацца, ці штось рабіць. Хтось ад іх звяртаўся? Ну вы уяўляеце, як біскуп там Віцебскі будзе сам пісаць: ребята, я хочу. А калі папрасіць, Бог ведае, хто адгукнецца, разумееце? Ну гэта трэба сесці і падумаць, хто нам трэба ў прынцыпе. За спорт, за штосьці, это падаецца так, але так мусіць быць, разумееце? Вот з іншага боку, вот я пагаджуся, што пішыце нам, хто згодны, там ці вылучэнцы калектываў і ўсё гэтак, але сапраўды, вот мы зараз вот сядзем там, думаем, а вот каго мы там запросім ад рабочых, да прыкладу. Вот мы ж там іх нікога не ведаем. Рабочыя прапануюць. Але тым не менш, да зараз вон капані ў інтэрнэце хапае відэо, дзе рабочыя выстаўляюць патрабаванні кіраўніцтва. Конечно. Вот той, хто нясе паперу, хто я сфармуляваў адэкватна. Прычым такія запісы, калі все просто, там ёсць Шумченко з перспектывы. Да все давно ёсць. У горадні мужчына недавно, якая прамова яго была, да, у горадні, по-моему, на заводзе, які казаў пра былога прэзідэнта і пра тое, што жыць нашим дзецям, і мы павінны ім быць дырэктарамі, там, мэрамі і так далее. Ну, гэта ж цудоўная прамова. Яна сфармулявана вельмі проста. Я бы фармуляваў тое самае ў 3 разы даўжэй. Хаця, можа быць, зрабіў бы гэта са смайлікамі там, і так далее, упрыгожыў бы гэта. Ну, я бы горшую ў выніку прамову напісаў. Плюс яшчэ момант, абавязкова трэба мець адэкватнае разуменне, што ўпершыню ў гісторыі Беларусі падтрымалі пратэст рэгіёны. І іх трэба не забыцца ні ў якім разе. Это таксама вельмі важна, таму што звычайна это прыкол, што ў Мінску нешта адбываецца, а нідзе больш, тут ўсё наадварот. І калі выходзяць вёскі, ну я разумею, што ад кожнай вёскі нават ад кожнага райцэнтра не запросіш прадстаўніка, але таксама пра гэта варта думаць. Ёсць мясцовыя лідары вельмі моцныя, якія
крэпкі ўплыў маюць. І я просто скажу адкрыта, што нават з той самой, калі мы пра прэсу гаворым, Калінкіна это выдатна, але ёсць рэгіянальная газета там у Маладэчні, да, ёсць, баюся зараз неправильно назваць назву, Барановичах, там Інтэрпрэс, Факс, боже, ну прабачце. Я пра што? Ёсць рэгіянальныя лідары, якія таксама даўно чакаюць і хочуць быць пачутымі. І за імі, паверце, будуць людзі шчырыя, якіх першы раз кудысьці запрасілі, першы раз далі слова. В сэнсе крыцкай, ёсць час падумаць. Ёсць час падумаць і сабраць нормальную бандулю, прынамсі, за якую не будзе сорамна пры любым раскладзе. Просто трэба гэта вось роўна тое, што сказаў Всевалад, трэба аформіць у нейкі заклік і сказаць, што мы зараз фарміруем, грубо кажучы, сваю коордынацыйную раду менавіта на гэтым прынцыпе. І тыя, хто бастуе, і тыя, хто выходзіць у рэгіёнах, яны будуць ведаць, што ў хуткім часе да іх прыйдуць і не трэба... І папросяць чалавека. Да, і не трэба зараз спыняцца ў сваім змаганні, таму што яны будуць ведаць, што вось да іх ідуць зараз людзі з просьбай. А не мы тут сфарміравалі паміж сваёй мінскай тусоўкі, а вы, ну, типа, ну, хочаце... А вам большой привет. А вам привет, да. И вы тут это... Революционно. Трымайтеся, да. Ну да, то есть ёсць такая вялікая пагроза, што такім чынам, ну я разумею вас, што зараз якія-небудзь працоўныя на заводах, тыя, хто выходзяць у рэгіёнах, паглядзяць на гэтую раду і скажуць, ну там яны сталічныя, гэтыя ізноўку там між сабойчык нейкі там затусілі і на нас увагі не звяртаюць, і што мы тут будзем пыжыцца. Да. Да, да, да. Пагроза абсолютно реальная такая. Ну што ж, вось меркаванне людзей абазнаных, якія, дарэчы, не высоўвалі, не вылучалі свае кандыдатуры ў склад гэтай рады, таму што не за сябе, а як там пафасна гэта сказаць, за радзіму баліць. Ну, таму што Платон мне сябра і вся фігня. Всеволод Стебурака, Стась Карпаў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, такі вось адмысловы эфір прывітання координацыйнай радзе, пасяджэнне якой будзе сёння. І да, адказваю тым, хто ў нас тут пытаўся, прамога эфіра з пасяджэння гэтай рады не будзе, хутчэй за ўсё, бо нас туды не запрашалі.